Лето кончается, строкочут коники. 3 пожилые теточки приехали погостить. Гарман заплюшчвае вочы і думае пра чорных лясных смаўжоў, пра тое, як свярбяць камарыныя укусы, і пра тое, што ён першы раз пойдзе ў школу. Ён расплюшчвае вочы і бачыць. Галінкі яблыні падобныя да скурчаных пальцаў, якія паказваюць на неба. Восень ужо зусім хутка. Кожны год цётачкі прыязджаюць на некалькі дзён і прывозяць з сабой раматус, артрыт і міндальны пірог. Яны прыплываюць на караблі з чужога часу і кожны раз прывозяць яму мяккі скрутак. Цяпер Гарман ростам амаль з цётачак, хоць яму ўсяго толькі 6. Гарман думае, што кожнае лета цётачкі патроху ссыхаюцца на сонцы і неўзабаве зробяцца не вышэйшымі за траву. Вецер прыносіць багоўку, і яна сядае на Гармана. У яе 6 чорных кропачак на чырвонай спінцы. Тата сказаў, гэта на шчасце. Гарман хоча як мага хутчэй тройчы загадаць жаданне, а пасля ўжо абняць цётачак. Так прыемна прыціснуцца да іх вялікіх і мяккіх грудзей. «Які ж ты худы і бледны!» кажуць цётачкі і усміхаюцца. «Дзякуй, вы таксама!» адказвае Гарман і кланяецца. Гарман заўжды здагадваецца, што ў скрутку, яшчэ нават не разарваўшы паперу. Там самаробная вязаная шапачка з пампонам, а не чорная шапка са знакам Бэтмена на лбе, як ён марыць. З году ў год Гарман атрымлівае тое самае. Цяпер у яго 6 вязаных шапак з пампонамі, столькі ж, колькі чорных кропачак у багоўкі. «Кім ты хочаш стаць, калі вырасцеш?» Шэптам пытаецца цётачка Аўгуста і ўкладае манетку яму ў руку, пакуль ніхто не бачыць. «Пажарнікам ці футбалістам?» «Вогнегалатальнікам», адказвае Гарман і хавае манетку ў кішэню. «А калі ты пойдзеш в школу, ці завядуцца ў цябе матылькі ў жываце?» пытаецца цётачка Бургільда. «Я баюся школы», адказвае Гарман і спрабуе уявіць, як гэта матылькі змогуць трапіць яму ў жывот. Цётачка Рута задумваецца. «Я таксама нечага баюся», шэпча яна. «Хутка я не змагу хадзіць сама, а толькі з хадункамі». «Тады я магу пазычыць табе мой скейт», адказвае Гарман і уяўляе, як цётачка Рута будзе ганяць на скейце. Цётачка Рута весела смяецца. Гарман караскаецца на сліву і слухае, як цётачкі нахвальваюць мамін цудоўны палісаднік. Яны адначасова пляскаюць у ладкі, гавораць, перабіваючы адна адну, і як пчолы вьюцца над кожнай кветачкай. «Лёгкая ж у цябе рука», кажуць яны Гарманавай маме, а тата дадае. «Цяпер ты сама заружавелася». Дарослыя размаўляюць так дзіўна. У кветак імёны, як у пажылых дамаў, разважае Гарман, слухаючы цётачак. Гладыёлас, лабелія, вяргіня, хрызантэма, календула і петунія, кажуць яны. Увосень Гарман з татам будуць збіраць гербарый. У Гармана яшчэ ніводзін зуб не хістаецца, а ўжо заўтра пачнецца школа. Часу засталося так мала. Цэлае лета Гарман штовечар стаяў перад люстэркам, торгаючы сабе за зубы. У Ханны і Йоханны ўжо выпала па 4, а яны ж таксама пойдуць у 1 клас. Блізняты ўмеюць рабіць усё, на што Гарман не наважваецца. Ездзіць на ровары, балансаваць на плоце і залазіць з галавой пад ваду. Да таго ж яны ўжо ўмеюць чытаць. Нават могуць прачытаць «ра-бар-бар» па літарах спераду назад і ззаду наперад. Гарман зноў правярае пярэдні зуб. Але ён сядзіць як уліты, колькі б ён не расхістваў. У цётачак няма сваіх зубоў, таму яны носяць зубныя пратэзы. Гарман крадзецца, каб паглядзець, як цётачкі спяць па абедзе, седзячы ў крэслах. Цётачка Рута і цётачка Аўгуста паклалі свае зубы ў шклянкі з вадой.
А вось цётачка Бургільда ўсяго толькі крышку паслабіла зубны пратэз. І кожны раз, калі яна ўздыхае, зубы рухаюцца туды-сюды. У цётачкі Бургільды шмат зморшчынаў і даўгія белыя валаскі на падбароддзі. Гарман думае, што зморшчыны падобныя да кольцаў дрэва. Ён праводзіць указальным пальцам уздоўж вены пад тонкай белай скурай цётачканай рукі. Сляпы чытаюць пальцамі, думае Гарман і заплюшчвае вочы. Яе скура навобмацак, як танюткая папера. Цётачка Бургільда раптам прачынаецца і прыладжвае зубы на месца. А ты была калі-небудзь маленькай? Пытаецца Гарман. Цётачка Бургільда надоўга задумваецца. Страказа завісае ў паветры. Потым цётачка ўсміхаецца і кажа: «Так, 150 гадоў таму. і заліваецца смехам, ад якога калышуцца ейныя грудзі. «Ты хутка памрэш?» – пытаецца Гарман. Цётачка Бургільда падымае вочы на галінкі яблыні. Так, думаю, мне засталося нядоўга. Яна папраўляе сукню. Тады я нафарбую вусны, адзену прыгажызную сукенку і памчуся па небе на вялікім возе. А потым апынуся перед агромністай брамай. І праз гэтую браму я ўвайду ў сад, такі ж дзівосны, як ваш, толькі нашмат большы. А табе страшна? Цётачка Бургільда ківае. Яна дастае з сумачкі расчоску і пачынае прычэсваць свае срэбрана-сівыя воласы, якія зіхацяць на сонцы. Так, Гарман, мне страшна, што давядзецца ад цябе з'ехаць. Але ў тым вялізным садзе можна быць вельмі добра. Затым прачынаецца цётачка Рута. А што цябе пужае? Пытаецца Гарман. Мяне пужае доўгая зіма, Адказвае цётачка Рута. Усіх пажылых кабетаў пужае зіма. Халодныя цёмныя вечары, снегаачышчальныя машыны і слізкія абледзянелыя тратуары. Тады даводзіцца насіць галёшы з шыпамі, ці прыбірацца з хадункамі праз снег. Як дзіўна, што хтосьці баіцца зімы. Думае Гарман і ўяўляе, як будзе ляпіць снегавікоў, катацца на санках у парку і піць цёплую какаву з вяршкамі. Цётачка Аўгуста не баіцца нічога. Яна зрабілася забыўлівай і не можа прыгадаць, што такое баяцца. Я так хачу міндальнага пірага. Кажа яна Гарману. Той, хто нічога не памятае, нічога не баіцца, думае Гарман. Ты баішся чагосьці? Тата з Гарманам сядзяць на прыступках і п'юць парычкавы сок. Тата часта не бывае дома. Амаль штовечар ён сядзіць у аркестровай яме і тэатры і грае на скрыпцы. Часам Гармана таксама бяруць у тэатр. Але ён не можа пабачыць тату там унізе, у цемры, хоць тата і сядзіць на падушцы. Праўда, часам, калі доўга не адводзіць вачэй, Гарман заўважае, як скрыпічны смычок узлятае над краем сцэны. Заўтра тата паедзе з аркестрам у турнэ. Гарман бачыў, што чорны смокінг і футарал для скрыпкі ўжо чакаюць у вітальні. Я баюся з'язджаць далёка ад цябе і мамы, Кажа тата. І яшчэ я заўжды хвалююся, калі мушу граць на канцэрце. Мне падаецца, я граю занадта хутка. Тата глыбока ўздыхае. Я думаю, усе людзі чаго-небудзь ды баяцца. Нават Ханна і Йоханна? Нават Ханна і Йоханна. Адказвае тата і зноў ідзе на гарышча рэпетыраваць. У школу Гарман пойдзе з мамай. Яна купіла яму новую скрынку для ежы і новы заплечнік. Заўтра яна завяжа яму матускі і дапаможа з усімі гузікамі на кашулі. Калі яны дойдуць да вялікай вуліцы, яна праверыць, ці паглядзеў ён у абодва бакі, перш чым пераходзіць дарогу. Яны рэпетыравалі гэта ўсё лета. Вакол саду цягнецца жываплот, а ўнутры яго сакрэтнае месца. Там жывуць сотні маленькіх вераб'ёў. Калі Гарман сядзіць вельмі ціха, яны прылятаюць. Ён пракрадаецца сюды і сыпле птушкам крошкі.
птушкі шчабечуць і спяваюць ад радасці. На зямлі ляжыць мёртвы верабейка. Гарман падымае яго, кладзе на руку і асцярожна пагладжвае указальным пальцам. Шэрыя пёркі на птушынай галоўцы яшчэ мяккія. Ён кладзе верабёўку у вялікую пустую скрынку ад запалак і закопвае ў зямлю. Пасля Гарман майструе крыж з 2 палачак і кладзе яго зверху. Ён чуе, як у садзе размаўляюць і смяюцца цётачкі, бразгаюць кубкі. Той, хто памрэ, памчыцца па небе на вялікім возе, думае Гарман. Але спачатку яго мусяць закапаць з дажджавымі чарвякамі, і ён стане зямлёй. Мама прыбірае са стала, пакуль цётачкі гуляюць у кітайскія шашкі. «Ты чаго-небудзь баішся, мама?» – шэпча Гарман, калі яна ідзе уздоўж жываплоту. Мама аглядаецца, пасля садзіцца на кукішкі і ціхонька кажа ў жываплот. Я баюся, што па дарозе ў школу Гарману трэба пераходзіць вялікую вуліцу. Машыны там нясуцца так хутка, і я хачу, каб ён быў асцярожным. Яна ўстае, разгладжвае прымятую траву і крочыць далей з кубкам на падносе, але потым спыняецца і вяртаецца назад да жываплоту. А яшчэ я баюся аўторка, бо запісаная да зубнога, шэпча яна. Гэта пра штосьці нагадвае Гарману. З усёй эмоцыі ён пачынае расхістваць зубы адзін за адным. Цётачкам трэба з'язджаць. Увесь час на свеце належыць ім, але яны не мусяць яго губляць. 3 пажылыя дамы складваюць у свае сумачкі слоікі з варэннем, кветкі і часопісы і кажуць, што гэтае лета было найлепшае, што яны сёлета бачылі. А Гарман так хоча, каб летнія вакацыі яшчэ толькі пачыналіся. Мама вяртае сваю чырвоную сукенку назад на гарышча. Гарману дазволілі спусціцца да бухты і паглядзець, як паплыве карабель. 3 працяжныя гудкі, і вось ужо цётачкі з'язджаюць. Ён бачыць, як яны робяцца ўсё меншымі і меншымі і хутка ўздымуцца ў неба. Яны ўсё махаюць Гарману, пакуль карабель не знікае цёмнай кропкаю між аблокаў. У самы апошні вечар лета Гарман яшчэ раз перабірае рэчы ў школьным заплечніку. Ён дастае з пенала гумку ў выглядзе мячыка, 8 каляровых алоўкаў, новую тачылку, лінейку, як быццам наўмысна зламаную, і скрыначку ад запалак, у якой цяпер маркі. Затым ён складае ўсе рэчы назад у пенал і правярае, ці лёгка расшпыліваецца маланка. Першыя сонныя восы ўжо грукаюцца ў аконныя шыбы. Яго 6-е лета прамінула занадта хутка. Гарман закрывае заплечнік і адчувае халадок у паветры. Краем вока ён бачыць, як з яблыні падае першы лісток. І перад сном ён на апошні раз правярае, ці хістаецца хоць адзін зуб. Праз 13 гадзін Гарман зробіцца першакласнікам. І яму трошачкі страшна.